Як расце клан Лукашэнак, што новыя указы абяцаюць звычайным беларусам і чыноўнікам, а таксама што за новая бяда напаткала блізкага да ўлады беларускага мульціміліянера. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Сямейныя тайны Лукашэнак, альбо як паціху расце клан. Наша рэдакцыя змагла атрымаць спіс усіх дарослых, прапісаных у рэзідэнцыі Дразды, дом нумар 1. У спісе ўся сям'я Лукашэнкі і яшчэ адзін нечаканы персанаж, агулам 11 чалавек. Дакумент актуальны на пачатак гэтага года, і вось што там цікавага. У гэтай рэзідэнцыі прапісаныя як сам Аляксандр Лукашенка, так і 3 яго сыны – Віктар, Дмітрый і Мікалай. Акрамя іх жонкі старэйшых сыноў і іх дзеці, а таксама малады муж унучкі Лукашэнкі Вікторыі. Гэта дачка Віктара Лукашэнкі, якая ў 21 годзе выйшла замуж за свайго аднагрупніка Дмітрыя Дятлава і ўзяла яго прозвішча. Цяпер Дятлаў працуе ў рыбным бізнесе. Як высветліў праект бюро, ён займае пасады намесніка дырэктара па агульных пытаннях адразу ў 2 кампаніях, якія называюцца марскія промыслы і марскія сезоны. Яшчэ на пачатку 23 года Дмітрый Дятлаў стаў зарабляць больш за 10 тысяч беларускіх рублёў за месяц, у той час як сярэдняя зарплата па краіне была ў 5 разоў меншай. Па інфармацыі расследавальнікаў, гэта зусім няпросты бізнес. Кампаніі звязаныя з Людмілай Няронскай, якая ў сваю чаргу знаходзіцца ў блізкіх адносінах з сям'ёй Віктара Лукашэнкі. Напрыклад, яны адпачываюць сем'ямі. У 2019 годзе Няронская з дзецьмі, а таксама жонка Віктара Лукашэнкі Лілія і іх дзеці разам ляталі на прыватным бізнес-джэце з Мінска ў Дубай. Прычым на зваротным шляху ў Беларусь да іх далучыўся і асабіста Віктар Лукашэнка. Цяпер, як бачым, Віктар прыстроіў зяця пад крыло сваёй сяброўкі, а яго бацька нават прапісаў маладзёна ў прэзідэнцкай рэзідэнцыі. Дарэчы, праз нараджэнне малога ў сям'і Дмітрыя Дятлава Лукашэнка стаў прадзедам. У 2022 годзе яго унучка Вікторыя нарадзіла дзіця, пра якое афіцыйна не паведамлялі. Лукашенко дрэсіруе сваіх чыноўнікаў. Ён падпісаў новую дырэктыву для сваёй наменклатуры, якая мусіць паўплываць, цытата, на кардынальнае павышэнне эфектыўнасці функцыянавання сістэмы органаў дзяржаўнай улады. У перакладзе на чалавечую мову гэта значыць, што Лукашенко заняўся дысцыплінай. У адпаведнасці з новым дакументам цяпер недапушчальнае ўмяшанне дзяржаўных органаў і службовых асоб у кампетэнцыю адзін аднаго. Выключаецца фарміраванне і функцыянаванне саветаў, камісій, груп і іншых структур, якія падмяняюць дзяржаўныя органы, а таксама забараняецца неабгрунтаванае правядзенне нарад, у тым ліку ў дыстанцыйным фармаце, то бок менш планёрак і больш працы. На паперы гэта выглядае як бы і лагічна, але як гэта будзе на практыцы, само сабою, пакуль ніхто не ведае. Акрамя таго, уводзіцца і абавязковая ацэнка выканальніцкай дысцыпліны ў дзяржаўных органах. Гэтыя адзнакі за паводзіны пасля паўплываюць на лёс і кар'еру чыноўнікаў, іх павышэнне ці прадстаўленне да дзяржаўных узнагарод. Акрамя таго, улады заявілі, што падпісаны доўгачаканы дакумент па цэнам і абмежаваннем на іх. Гэта тое, што Лукашенко упарта называў формулай справядлівасці і патрабаваў ад чыноўнікаў яе экстраннай распрацоўкі. Сам Лукашенко абяцаў прадставіць беларусам гэтую формулу 1 красавіка, але на справе ўсё выйшла як звычайна. 1 красавіка ніхто нічога так і не паказаў, а вось 2 красавіка улады коратка паведамілі, што сістэма рэгулявання цэн адкарэктаваная, але зноў жа ніякіх дэталяў не кажуць. Так што загадкавая формула справядлівасці працягвае заставацца таямніцай для беларусаў. Падпісаў Лукашенко і яшчэ адзін указ, які закране амаль што ўсіх беларусаў. Дакумент прадугледжвае запуск у Беларусі сувязі 5G, а гэта азначае, што інтэрнэт на мабільніках і не толькі стане ў разы хутчэйшым. Маштабная аблава прайшла ў Мінску. Сілавікі затрымалі адразу некалькі дзясяткаў чалавек, прычым не за палітыку, а за ўдзел у махлярскіх схемах. Падрабязнасцямі падзяліўся міністр унутраных спраў Іван Кубракоў. Па яго словах, у Мінску дзейнічаў вялікі кол-цэнтр, у якім працавала ажно 37 чалавек, якія займаліся абзвонам людзей. Іншых падрабязнасцяў іх дзейнасці Кубракоў не агучыў. Вядома толькі, што ўсе 37 чалавек затрыманыя і ўсе яны цяпер праходзяць як падазраваныя ў махлярстве. Таксама ў рамках гэтай справы канфіскаваныя вялікія сумы грошай і дарагія аўтамабілі.
Яшчэ адзін непрыемны сюрпрыз для падобна ўжо былога сябра Александра Лукашэнкі. Колішні мільянер Александр Шакутін страціў не толькі Амкадор, але і тое, у што укладываў усе прыбыткі ад дзейнасці – свой знакаміты Даўгабуд. Гаворка ідзе пра так званы Шантер-Хіл – гіганцкі комплекс у 140 тысяч квадратаў на праспекце Пераможцаў каля Драздоў. Для яго ўзвядзення Шакутін залез у кітайскі крэдыт на 120 мільёнаў даляраў, але так і не здолеў скончыць будаўніцтва, паралельна знякровіўшы і свой асноўны машынабудаўнічы бізнес. Як цяпер становіцца вядома, будынак Шантер-Хіла і зямля пад ім таксама больш не належаць кампаніям Александра Шакуціна, але хто стаў новым уласнікам і на якіх умовах, пакуль невядома. Старая новая бяда беларускіх чыноўнікаў. Як заўважыў партал «Зеркала», у Беларусі ў студзені-лютым гэтага года прыкметна ўпаў экспарт тавараў. Адмоўная гандлёвая сальда па выніках 2 месяцаў перавысіла 1 мільярд даляраў, што вынікае з афіцыйных звестак Белсата. А гэта азначае, што на такую вялікую суму імпарт тавараў у Беларусь быў большы за экспарт айчынных тавараў за мяжу. На праблему з экспартам ужо неаднаразова звяртаў увагу нават Лукашенка, але ж тагачасны прэм'ер Галоўчанка запэўніваў, што катастрофы няма. На справе жа выйшла як выйшла. Невядома, ці ўспрымаюць улады цяперашнія паказчыкі як катастрофу, але відавочна, што радасці з гэтай нагоды ў іх няма. Сам Галоўчанка з нядаўняга часу працуе ўжо ў Нацыянальным банку, так што паглядзім, як будзе вырашаць праблему новы прэм'ер Александр Турчын. Дарэчы, пра чыноўнікаў. Стала вядома, колькі зарабляюць некаторыя дыпламаты Лукашэнкі. Тыдзень таму былы намеснік міністра замежных спраў Юрый Амбразевіч атрымаў новую пасаду. Ён стаў паслом Беларусі пры Ватыкане. Раней такога прадстаўніка ад Беларусі не было, таму пасля прызначэння Амбразевіча ўрад прыняў спецыяльную пастанову ад 1 красавіка і зацвердзіў памер службовага акладу пасла Беларусі пры святым пасадзе. Згодна з дакументам, памер службовага акладу Амбразевіча складзе 3470 еўра. Прычым гэта не самы высокі заробак, але і не самы малы. Больш за ўсё зарабляюць беларускія паслы ў Японіі – 4080 еўра. Паслы ў Венесуэлі і Сірыі зарабляюць 3980 еўра, а ў Швейцарыі 3910. Такую ж зарплату атрымлівае пастаянны прадстаўнік пры аддзяленні ААН у Жэневе. А вось самыя нізкія аклады ў паслоў у Польшчы і Арменіі – 2960 еўра, а таксама ў Кыргызстане 2990. Віп-камеры ў СІЗА на Валадарцы. Неверагодныя падрабязнасці расказалі парталу «Зеркала» былыя зняволеныя. Па іх словах, умовы для тых, хто быў затрыманы за эканамічныя злачынствы, вельмі адрозніваліся. Для разумення, звычайная камера СІЗА – гэта ложкі ў 3 ярусы, у душ водзяць 1 раз на тыдзень, ляжаць на нарах нельга, бо гэта лічыцца парушэннем. У камеры для эканамічных душ быў проста ўнутры. Ложкі ў 2 ярусы, а не ў 3, прычым на іх дазвалялася ляжаць хоць увесь дзень. Акрамя таго, у гэтых віп-камерах маглі быць нават шкаф-купэ ці лядоўня. У такіх умовах звычайна сядзелі людзі высокага рангу, буйныя бізнесмены альбо чыноўнікі. Праўда, калі чалавек не ішоў на ўгоду са следствам, то яго ў якасці пакарання маглі перавесці з такой камеры ў звычайную. Праўда, цяпер Валадарку закрылі, а ўсіх зняволеных перавялі ў новае СІЗА Калядзічы пад Мінскам. Ці ёсць там падобныя віп-камеры, пакуль інфармацыі няма. З калгаса у турму. На полацкім прадпрыемстве «Блізніца» з пачатку года загінула ажно 70 галоў жывёлы. Прычынай названая безгаспадарчасць. Жывёлы утрымліваліся без належнага догляду, не праводзілася вакцынацыя і прафілактыка. Шкода склала амаль 70 тысяч беларускіх рублёў. Праз гэта на 27гадовага выконваючага абавязкі кіраўніка Паўла Плаксу завялі крымінальную справу за службовую халатнасць. Прычым прапрацаваў начальнікам ён менш за год. Увогуле складваецца ўражанне, што ці гэта пракляты калгас, ці прадпрыемству проста не шанцуе з начальствам, бо, як піша канал «Віцебск, я гуляю», Павел Плакса гэта ўжо трэці за апошнія пару гадоў кіраўнік «Блізніцы», які стаў фігурантам крымінальнай справы. Яшчэ адна незаўважная катастрофа. У Беларусі няма мора, але топяцца тут часцей, чым ва ўсім свеце. За апошнія 3 дзесяцігоддзі колькасць выпадкаў таплення людзей у свеце скарацілася амаль удвая, аднак у шэрагу краін, у тым ліку і ў Беларусі, сітуацыя застаецца трывожнай. Прычым заўважылі гэта кітайскія даследчыкі, якія прааналізавалі выпадкі ўтаплення і ўзровень смяротнасці з 1990 па 2021 год у розных рэгіёнах і краінах. Найлепшы
прагрэс у гэтым паказала Эстонія, якая мае выхад да мора, буйныя азёры, працяглую берагавую лінію і шматлікія астравы. Колькасць выпадкаў таплення за 3 дзесяцігоддзі незалежнасці там скарацілася на 70%, а смяротнасць на 83,5%. Найгоршы паказчык зафіксавалі на Саламонавых астравах у Акіяніі. Як не дзіўна, але следам у лідарах антырэйтынгу ідуць не іншыя астраўныя дзяржавы, а Беларусь, якая не мае выхаду да мора, і Украіна. Даследчыкі тлумачаць гэта хранічнай недасканаласцю ў рэгуляванні воднай бяспекі, злоўжываннем алкаголем і культурнымі традыцыямі, звязанымі з вадой. Згодна з данымі статыстыкі, у 2021 годзе ў Беларусі ўстаноўлены антырэкорд па колькасці трагедый на вадзе. У краіне утапіўся 481 чалавек, з якіх 252 былі п'янымі. У 2 разы больш у параўнанні з 2020 годам загінула і дзяцей – 42 супраць 20. Схемы махляроў становяцца ўсё больш складанымі, і беларусы губляюць усё больш грошай. Цяпер гіганцкую суму выцягнулі не з чарговай пенсіянеркі, а з 30гадовай жыхаркі мінскага раёна. На мабільны тэлефон жанчыне патэлефанаваў нібыта супрацоўнік банка, які паведаміў, што ад яе імя ўхвалілі заяўку на крэдыт у 5000 рублёў. Суразмоўца запэўніў, што гаворка хутчэй за ўсё ідзе пра спробу ашуканскіх дзеянняў. З гэтага моманту пачалася старанна спланаваная аперацыя нібыта па выратаванні сродкаў ахвяры. Падчас яе жанчына, сама таго не падазраючы, стала галоўнай мішэнню. Пачалася складаная гульня. Званкі ад работнікаў нібыта іншага банка, ад псеўдасілавікоў і следчых. У выніку гэтая жанчына перавяла ўсе свае грошы на новыя рахункі, доступ да якіх дала махлярам. Затым яна яшчэ і напазычыла грошай у сяброў і нават аформіла на сябе крэдыт у 50 000 рублёў, які таксама забралі ашуканцы. Але і гэта не канец, бо пасля да справы падключыўся ўжо нібыта КДБ. Жанчыну пераканалі дапамагчы спецслужбам злавіць злачынцаў, якія пракупаюць аўтамабілі. Для гэтага яна прадала сваё аўто і аддала грошы ўсё тым жа махлярам. Агулам жанчына згубіла 127 000 беларускіх рублёў і толькі тады пайшла за дапамогай у міліцыю. Цяпер справай займаецца следчы камітэт, але вярнуць грошы хутчэй за ўсё ўжо не атрымаецца. Культ вайны. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю выпусціла рэкамендацыі для крамаў на час святкавання 80годдзя перамогі. Падыход як да навагодніх святаў. Аб'екты гандлю ў сферы паслуг мусяць не пазней за 10 красавіка аформіць уваходы, вітрыны і інтэр'еры ў святочным стылі ў гонар 9 мая. Рэкамендуецца выкарыстоўваць рэтра і вайсковы стыль. На думку чыноўнікаў, гэта будзе, цытата, асацыявацца з ваеннымі часамі і перамогай над фашысцкімі захопнікамі, падкрэсліваць пераемнасць пакаленняў воінаў-вызваліцеляў, якія змагаліся за радзіму. Пры гэтым чыноўнікі строга нагадваюць пра тое, што выкарыстоўваць экстрэмісцкую сімволіку ў афармленні нельга. Акрамя таго, гандлёвым аб'ектам рэкамендуюць развесіць плакаты і запускаць на экранах сацыяльную рэкламу ў гонар 9 мая. Акрамя таго, улады заклікаюць з 8 па 10 мая увогуле не паказваць на экранах камерцыйную рэкламу, замяніўшы яе на ролікі пра вайну. А вось замест папулярнай музыкі ў крамах і гандлёвых цэнтрах просяць уключаць песні ваенных гадоў. Прадаўцам рэкамендуюць надзяваць батаньеркі, ябланевы цвет і элементы вайсковай формы, пілоткі, бесказыркі, фуражкі, стылізаваныя пад вайсковыя уборы ваенных гадоў. Чыноўнікі вырашылі, калі беларусы будуць працаваць бясплатна. Гаворка ідзе пра так званы рэспубліканскі суботнік, калі ўсе бюджэтнікі будуць вымушаныя альбо выходзіць на працу, альбо саджаць дрэвы і прыбіраць тэрыторыю сваіх прадпрыемстваў. Прэм'ер-міністр Турчын ужо падпісаў пастанову, што суботнік пройдзе 12 красавіка. Нагадаем, што грошы за гэты суботнік людзям не плацяць, а забіраюць на дзяржаўныя патрэбы. Напрыклад, усё, што заробяць падчас цяперашняга суботніка, пойдзе на будаўніцтва новага нацыянальнага гістарычнага музея Беларусі ў Мінску, які будуюць на месцы аквапарка Дрымленд. Вось такія навіны серады. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.